спасылкі. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна, у гэты дзень і ў гэты час раз на 2 тыдні мы сустракаемся рэгулярна, што мяне не можа не радаваць. Сустракаемся з нашай эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і праваабароны Натальяй Васілевіч. Добрый дзень, спадарня Наталья. Взаемна рада бачыць вас, Зміцер, і таксама не бачыць, але адчуваць прысутнасць нашых гледачоў і слухачоў. Ух, як завярнулі. Адразу адчуваецца, што мы, у прынцыпе, хай не з самага пачатку, нават не з сярэдзіны года пачалі вось гэтыя нашыя рэгулярныя сустрэчы з Натальяй, але вельмі так, ну, нейкую такі энергію, энергетыку, хімію нейкую такую эфірную адчулі, і выдатна, як мне падаецца, у нас атрымліваецца. Адразу хочу папярэдзіць, што наступны аўторак нашай з Натальяй сустрэчы раз на 2 тыдні выпадае на 31 снежня. Ну і безумоўна, я заўсёды рады Наталью бачыць, але мы вырашылі, што 31 снежня, ну ўжо, можа быць, і не варта сустракацца. Сустрэнемся наступны раз у 25-м годзе, таму сёння у нас, ну, такое, як бы подвядзенне вынікаў года можна зрабіць у тым ліку. Таму, Наталья, з подвядзення вынікаў у пэўным сэнсе пачнем, ці пройдземся, прабяжымся па актуальных такіх навінах, якія таксама можна было б абмеркаваць? Можем з актуальных пачаць. І таксама хочу сказаць, што не перажывайце, спадарства, мае слухачы і гледачы, сваё віншаванне для Новы год я вам все роўна перадам праз Еўрарадыё. Ну, дзе б это было, а мы, безумоўна, падзелімся з усімі нашымі слухачамі і гледачамі. Таму, Наталья, давайте пачнем, можа быць, з каталіцкага такога накірунку, дакладней з Лукашэнкі. Як мы гэта любім, крый Божа, але тым не менш. Лукашенко павіншаваў папу рымскага Францыска і выказаў спадзяванні, мала таго, што на такое, на сустрэчу, на тое, што папа прыедзе ў Беларусь, ну і на далейшае развіццё плённай супрацы Беларусі, рэжыма лукашэнкаўска і Ватыкана. Раскажы мне, ласка, на якім узроўні ўсё ж такі сённяшняе становішча каталіцкай царквы ў Беларусі і як можна ўспрымаць на фоне таго, што адбываецца ў дачыненні да каталіцкіх святароў, каталіцкіх вернікаў, увогуле касцёла, і вот гэтае віншаванне Лукашэнкі. Вашыя ўражанні? Ну, ведаеце, стасункі паміж Ватыканам і беларускім рэжымам, яны з 2008 года знаходзяцца ў такім зацягнутым канфетна-букетным перыядзе. І развіцця гэтых стасункаў не адбываецца, але вы самі разумееце, што калі вось гэтыя першыя рамантычныя крокі, яны на самым пачатку стасункаў вельмі радуюць, то калі яны зацягваюцца занадта надоўга, то зразумела, што ніякай будучыні ў такіх стасункаў няма. Яны так вось і завіслі на, скажем, узроўні флірту. Вось, і это не глыбокія, не якасныя стасункі, не стасункі даверу, гэта просто вось такія рэверансы, да, напісаць быўшаму ў рэтраградны Меркурий, вось так бы я это сказала. Вот зараз просто рэтраградны Меркурий супаў з днём народзінаў папы, таму Лукашенко чарговы раз вырашыў нагадаць пра сябе. Вось, это хутчэй такое рытуальнае дзеянне, але, безумоўна, ведаеце, тое, як на самой справе Лукашенко ставіцца да каталіцкага касцёлу, да ягонага ўдзелу ў жыцці грамадства, да ягоных прынцыпаў і каштоўнасцяў, да ягонай ролі. Вот учора, паглядзіце на хрысціянскай візіі, Карытас, галоўная арганізацыя, якая дапамагае, колькі Карытас дапамагло беларускаму народу развіццю сацыяльнай сферы, і шпіталі яны будавалі, і з дзецьмі займаліся. Гэта вельмі важная такая каталіцкая структура, якая вось у тых краінах, дзе яна дзейнічае, яна робіць вельмі шмат такіх карысных справаў. І што мы бачым? Мы бачым суд за нейкае там выкарыстанне гэтай дапамогі замежнай. Было адно
адміністратыўнае правапарушэнне прыпісана гэтай арганізацыі. Вось і хоча Лукашенко з папам у добрых стасунках быць, так цалуй ты і рабі гэтаму касцёлу ўсё, што ты павінен рабіць, хаця б не чапай, хаця б не садзі гэтых ксяндзоў у турмы, не цісні, не пагражай, не пераследуй. Вось адразу як бы стасункі, ведаеце, пачнуць развівацца вельмі хутка і вельмі плённа. Ось, я так. Наталья, я просто процитую. Александр Лукашенко подтвердил свое восхищение преданностью дела, служению мира и пастве Франциска и с радостью отметил высокий уровень взаимодействия и активное развитие отношений между Беларусью и Ватиканом. То есть это цинизм, это ну просто по протоколу так положено, такие вот, это фраза стандартная, вот клише некая, которая переставляется с одного, может быть, віншавання ў другое. Ці што гэта і што павінна адчуваць у Ватыкане, калі ускрыюць гэты вот і прачытаюць гэтыя словы? Я думаю, што да папы сёння столькі віншаванняў прыходзіць ад людзей, якіх ён любіць нашмат больш, чым Александр Лукашенко, і віншаванняў чых чакае нашмат больш, што ну як бы в 150-м в чарзе там ці 234-м в чарзе можа яго на віншаванне да папы і дойдзе. Вось і ведаеце, ну бывае, што калі ты на словах дэкларуеш адно, і мне здаецца, Лукашенко сапраўды любіць заўсёды папу Франциска неяк так нахвальваць і казаць, што это мой любімы папа, самы лепшы папа і гэтак далей. Але не таму, што ён з ім у добрых стасунках, так, але таму, што не Ян Павел II, і дзякуй Богу, што сядзіць той папа, нічога Лукашенко не гаворыць супраць яго, так, не выступае, не крытыкуе, і таму Лукашенко, ў прынцыпе, задаволены, што дыстанцыя вось гэтая такая застаецца. Як бы ён хваліць папу не за блізкасць, а за дыстанцыю. І у перыяд як бы крызісу легітымнасці Лукашенка, так, адзіным заходнім амбасадарам, які прыехаў у Беларусь і у момант вось гэтага крызісу Лукашенка падтрымаў, гэта так вядомая гісторыя з шампанскім, антыёзіч, гэта Лукашенка з удзячнасцю ставіцца да гэтага жэста Ватыкана, але мы можам узгадаць, што гэтаму папярэднічала. Гэтаму папярэднічала тое, што мітрапаліта Тадеуша Кандрусевіча, кіраўніка рымска-каталіцкага касцёла Беларусі, узялі ў закладнікі літаральна, не ўпускалі яго ў Беларусь. Чалавека сталага веку, чалавека, які для Беларусі вельмі шмат зрабіў. Яго проста пад такімі надуманымі падставамі ў краіну не пускалі. І давялося вось цэлы працэс правесці, перамоўны, прыязджалі і камісіі з Ватыкана, і кардыналы, і Клаўдыо Гуджэроці прыязджаў, і веў перамовы. І вось на гэтых умовах нунцый, у гэтым кантэксце нунцый прыехаў. Это не было такое жэст, як бы нам пацешыць дыктатара Лукашенка, так? Гэта быў хутчэй вымушаны жэст для того, каб хтосьці знаходзіўся ў Беларусі, хто мог бы абараніць хоць трошачкі касцёл, які ўжо тады перажываў вельмі моцны ціск і пагрозы з боку рэжыма. Наталья, вот мне цікава, ўсё ж таки мы уже абмяркоўвалі падчас наших папярэдніх візітаў про тое, что там святары з Беларусі сустракаліся з папай, нешта там нават про Беларусь там нейкія словы закидывалі і гэтак далей. Але наколькі ўсё ж таки папа ввогуле ведае, дзе гэтая Беларусь знаходзіцца, і тым больш, што ў той Беларусі адбываецца. Ведаеце, я вот буквально днямі, учора, здаецца, мы там з палітолагамі рознымі абмяркоўвалі, што адбываецца ў Беларусі, і сярод іншага прыйшло пытанне у стужку, маўляў таго, ну можа быць, хоць Трамп, калі будуць весціся перамовы па ўкраіне, зробіць усё, каб вырваць Беларусь з лапаў Крамля. На што мой суразмоўца, эксперт, сказаў, добра было б, каб той Трамп увогуле прыгадаў, дзе тая Беларусь знаходзіцца. Так вось, я, конечно, не параўноўваю Трампа з папай, але наколькі у папы вось гэтая інфармацыя і валоданне гэтай інфармацыяй ёсць. Я разумею, што как бы мы тут не стаім за спіной, не чытаем усё, што ён там, якія дакладныя запіскі яму прыходзяць, але ўражанне якое складваецца?
Ну, папа гэта чалавек, якому 88 гадоў. Чалавек сталага веку. Чалавек, які нарадзіўся, ну, жыў і дзейнічаў у Лацінскай Амерыцы. Ну, ці шмат ведаем мы, нават вот такія абазнаныя добрыя палітолагі, да, пра тое, чым адрозніваюцца Уругвай і Парагвай. Да. Спытай у нашых людзей з Еўропы, многія не будуць упэўнены, хто там прэзідэнт і што там адбываецца. Вот, ну, можа, Венесуэлу з Уго Чавесам мы ведаем, а вот іншая Лацінская Америка для нас цёмны лес. Вот так і для людзей з Лацінскай Амерыкі Еўропа гэта такі ж самы падобны цёмны лес. Яны разумеюць, што здесь і там есть вялікая Расія з Дастаеўскім. Вот. А то, што Дастаеўскі вообще-то з Беларусі паходзіць, пра гэта забываюць. Так, у плане того, што Беларусь, яна фактычна вось у гэты цень, нават калі на мапу паглядзіш, такая вот вялікая Расія адкідае цень на ўсходнюю Еўропу. І мы ўсе знаходзімся у гэтым цені, і папа, як мы бачым, калі гаворыць пра Украіну, раней он, правда, казаў, што украінцы і рускія браты, а цяпер кажа, што кузэны. Неяк ён пачаў разумець, што не такія ўж яны і аднародныя блізкія народы. Вось, нарэшце зразумеў, што не хочуць украінцы сябе называць братамі расіян. Вот ці захочаце называць сябе кузэнамі таксама. Вот. Але тое, што мы знаходзімся ў ценю вось гэтых всіх працэсаў глобальных і нават еўрапейскіх працэсаў, гэта відавочна. І мы, ну, досыць маленькая краіна, хаця вельмі прыгожая, і народ у нас выдатны і таленавіты, вось, але ўсё ж такі мы не, ну, як здаецца часта, ведаеце, вот Ісус Христос таксама нарадзіўся дзесьці ў Юдэі, на таких маргіналіях Рымскай імперыі, так, вось, і вельмі часта такія маргінальныя народы, да, дзесьці, якія, здавалося б, нічога не вырашаюць у лёсах свету, менавіта там могуць пачацца важныя падзеі і падзеі, якія на лёс усяго свету паўплываюць. Вось, але трэба прызнаць, што нават у Германіі, да, дзе мы тут вот жывем, я цяпер знаходжуся у Германії, вельмі часто людзі, здавалася, паміж намі толькі Польшча з Беларусю, а і то людзі не заўсёды ведаюць Беларусь, што адбываецца. Вось. Таму чакаць ад папы апазнанасці такой, ну, як бы не выпадае. Вот папа Ян Павел II, чому я кажу, што Лукашенко кажа, ой, добра, што такі добры зараз папа для яго. Менавіта таму, што папа не ведае, у яго сэрца як бы не ляжыць вот да там беларускага народа асабліва, да, у яго там няма эмацыйнай сувязі з беларускім народам. А вот у папы Яна Павла II, які быў з Польшы, які ведаў спецыфіку ўсходняй Еўропы, ведаў спецыфіку Расіі, ведаў, што адбываецца у нас тут, хто якія кропкі напружання стварае, у каго якая культура. Вот са свайго досведу чалавека з Польшчы, ён зусім па-іншаму, яго былі зусім іншыя лінзы. Вот як у мяне акуляры, так, яны бываюць розныя гэтыя акуляры, вот у яго былі такія акуляры, праз якія Беларусь была бачная. Вот у папы Францыска акуляры, праз якія бачны нейкія іншыя праблемы, іншыя краіны, і таму Беларусь не ў прыярытэце. Знаете, ну, я, можа быць, так на сваё такое, ну, не тое, што больное, але вельмі мяне здзівіла, калі вот ужо тут пра вот гэтыя акуляры, якія у папы Францыска, ці можна патлумачыць, гэта акуляры, гэта нейкая хвароба левізны, якая закранула нават Ватикан, гэта нейкая спроба гуляцца з невядомого, з якімі там палітычнымі наратывамі. Я зараз чытаў, што калі вот выставілі такую як там інсталяцыю да раства вот зараз там у Ватыкане, то немаўля Хрыста Ешуа паклалі на арафатку. Вот і как-то вот дзіўна гэта ўсё прагучала, і калі это самае спыталіся, пачалі задаваць пытанні, ці ўсё ж таки кладучы вот на арафатку, ну как бы узнікаюць падазрэнні там, ці папа там, ці ўвогуле у Ватыкане чыталі Біблію і там запаветы ўсе, то тады яны прыбралі гэта ўсё. І вот што гэта? Вот лінза туды скіраваная на Палесціну, на Газу, а чаму яна не скіравана на курдаў, на уйгураў, я ўжо не кажу пра беларусаў. Вот што з гэтымі лінзамі там адбываецца?
Так, ну і трэба адзначыць, што ўсё ж такі ў святой зямлі вот тая тэрыторыя такім адным словам называецца як святая зямля. Гэта і Палестына, і Сірыя, Ізраіль, і ну, Ліван. Гэта тая тэрыторыя, якая звязана з святой гісторыяй, скажем так, з біблійнай гісторыяй. І там ёсць касцёл, каталіцкі касцёл, рымска-каталіцкі касцёл, вельмі шмат усходніх касцёлаў, у якіх людзі, якія жывуць, это не нейка там місіянерскія касцёлы, так, это людзі, якія там жывуць спрадвеку на гэтых тэрыторыях, і наколькі мне самой даводзілася сустракацца з людзьмі адтуль, з каталіцкімі святарамі, з монахамі, з біскупамі нават адтуль, то я магу сказаць, што у іх даволі такая складаны падыход да таго, што адбываецца вось на святой зямлі цяпер. Вось гэтая дынаміка варожасці паміж Ізраілем і там Палестынай, арабскімі краінамі, і гэта вельмі складанае пытанне. Таму мне здаецца, што тыя людзі, якія адтуль паходзяць, вот ёсць часткова мясцовыя каталікі, якія вельмі сімпатыі ставяцца да Ізраілю. Ёсць каталікі, якія лічаць, што Ізраіль это як бы акупацыйная дзяржава на іх землях. Вось. І тут трэба разумець таксама, што папа это не для візны нейкай, да, там прыдумаў сабе, а гэта як бы голас людзей, ягоных вернікаў, вось з тых варункаў, у якіх яны цяпер знаходзяцца ў святой зямлі. Гэта вельмі складанае пытанне. Вы можете паглядзець заявы, вельмі часта царкоўныя прадстаўнікі царкоўных супольнасцяў мясцовых хрысціянскіх робяць супольныя заявы, і мы бачым, што яны часта як бы можа не так не столькі крытыкуюць дзеянні Ізраіля, але гавораць пра пакуты людзей, іх вернікаў, хрысціян, якія жывуць на гэтай тэрыторыі і чый голас яны лічаць не заўсёды дастаткова чуваць. Вось, таму тут трэба менавіта вось з гэтага гледзяшча разумець, чаму у Ватыкана таксама праяўляюцца вось такія пазіцыі і салідарнасць з хрысціянамі на святой зямлі. Таму што вельмі часта, дарэчы, хочу заўважыць, што вельмі часта мы бачым гэта араба-ізраільскія супрацьстаяння, як супрацьстаянне там ці светскай, ці юдэйскай дзяржавы Ізраіль, таму таксама там два такіх накірункі, і мусульманскага свету. Хаця насельніцтва вось іншых краін вакол Ізраіля, яно, там вельмі шмат хрысціян, безумоўна, гэтыя хрысціяне, яны нават не заўсёды арабы, яны шмат хто перажыў арабізацыю, вось, і ісламізацыю, але, ну, аўтахтон многія з іх яны былі менавіта хрысціянамі, і гэта вельмі складаная мазаіка святой зямлі. І вось, магчыма, спадарня Турарбекова магла б нам расказаць пра канфлікталогію і магчымасці выхаду з таго крызісу, які разгортваюцца на гэтай тэрыторыі ўжо досыць даўно, некалькі дзесяцігоддзяў, там амаль што стагоддзя. І гэтае пытанне, яно як бы вельмі важнае, калі папа зможа неяк сыграць ролю такой медыяцыі і аднойдзення нейкага адэкватнага выйсця з той сітуацыі, якая склалася, для того, каб ні грамадзяне Ізраіля, жыхары Ізраіля не пацярпелі ад гвалту, ад нападаў, ад несправядлівасці, але таксама абараніць і правы менш, скажем так, у наших землях, у наших праз нашу лінзу менш, скажем так, папулярных людзей вот з гэтага гледзяшча. Таму я б не стала, ну, я сама вот адчуваю, што мне, калі я, дарэчы, 2 месяцы таму я была на канферэнцыі
якраз каталікі з праваслаўнымі былі з гэтых тэрыторый, і з Палестыны, і з Лівана, і з Сірыі, і з Ірака, і гэтак далей. І вось з імі размаўляла на гэты конт, і спрабуючы зразумець іх пазіцыю, іх жыццё, іх нейкія вот уяўленні пра свет. І я зразумела, што я цяпер не валодаю дастатковай кампетэнцыі для того, каб адназначна выказвацца на гэтую тэму. Пры гэтым я маю сяброў у Ізраілі, вельмі суперажываю тым, хто церпіць цяпер ад таксама нападаў, ад гэтых ракетных абстрэлаў. Для мяне сэрца кроўю абліваецца, таму што гэта таксама мае любімыя родныя людзі. І вось таму, на жаль, я толькі магу, вот сэрца баліць, а што рабіць я не ведаю, што сказаць не ведаю. Давайте вернемся, каб, можа быть, трошку вот гэтую тэму Ватыкана закрыць на сёння, прынамсі на сённяшні наш эфир. Я вярнуся да віншавання і зноўку працытую з гэтага віншавання словы Лукашенко. Надеюсь на нашу с вами личную встречу, которая без сомнения придаст импульс всестороннему укреплению белорусско-ватиканских связей. Будем очень рады видеть вас на белорусской земле, где вас искренне любят и ценят. Ну и вот с гэтай нагоды Вожык-патрыёт задае пытанне. Лукашенко ўвесь час звяртаецца да папы рымскага, запрашае яго, а ці зацікаўлены Ватыкан у такіх сустрэчах? Дарэчы, Вожык-патрыёт актыўны каментатар. Гэта цікава адзін чалавек, ці гэта цэлая каманда працуе пад гэтым нікам. Вось заўсёды сустракаю каментары гэтага шаноўнага спадара пад стрымамі Еўрарады і у іншых. Не спугні, хай каментуе. Не спугну, пастараюся. Я думаю, што было б добра, калі б папа прыехаў у Беларусь. Гэта было б, бачыце, цяпер усё ў Беларусі настолькі заціснута, што любы нейкі зрух, такі важны, нават у публічнай прасторы, там прыезд папы, напрыклад, так, калі людзі, калі прыедзе папа, прыйдзецца неяк людзей выпускаць на там тыя стадыёны, палі, дзе ён будзе служыць, ён зможа наведаць прыходы, паразмаўляць з людзьмі, і безумоўна, вот гэта неяк можа выклікаць такое, можна сказаць, адраджэнне вось гэтага духу, які у нас быў у 20-м годзе, не толькі ў сэнсе палітычным супрацьстаяння рэжыму Лукашенка, але ў цэлым вось гэтых нашых дваравых утульных чацікаў і сходак. І мне здаецца, што такія маштабныя мерапрыемствы, якія рэжым не мог, допустим, вы ж разумееце, што калі у прысутнасці папы будуць там кагосьці скручваць і в автозакі закідваць, так, то псуюць карцінку. Таму мне здаецца, што хутчэй Лукашенко сам не гатовы на сустрэчу з папам у Беларусі. Пра гэту сустрэчу гаворка ідзе ўжо шмат гадоў і паўтараецца запрашэнне. Ўжо 3 папы памянялася з таго часу, як Лукашенко пачаў запрашаць пап у Беларусі. Дарэчы, мы можам, я ўжо хочу нагадаць таксама, што на хрысціянскай візіі вы можаце пабачыць, у нас былі ўспаміны першага нунцыя ў Рэспубліцы Беларусь апублікаваныя, пашукайце там па пошуку. Там ён якраз расказвае, што калі ён толькі ў пачатку 90-х, это быў канец 90-х гадоў, ён быў у Беларусі ў другой палове 90-х гадоў, і што гэтая тэма, што трэба папу прывезці ў Беларусь, тады яшчэ агучвалася. А гэта быў, нагадаючы, папа Ян Павел II. Вось, магчыма, і Францішак прыме такое рашэнне, і я думаю, што мы ўсе былі бы рады, таму што гэты візіт, ён быў не проста гульня па правілах Лукашэнкі. Вы разумееце, проста папа — гэта
гэта маштаб, ну як не ведаю, як сонца, а Лукашенко это такой Меркурый где-то там крутится. Вось, і адпаведна гэта будзе Меркурий вакол сонца круціцца, а не сонца вакол Меркурия. Да, я ведаю, что два небесных цела яны круцяцца вакол агульнага цэнтра мас, вот, але агульны цэнтр мас сонца і Меркурия знаходзіцца унутры сонца. Таму вось, таму гэта ўсё роўна гэтую новую гравітацыю, да, разгоніць папа. Я упэўнена просто, таму што чалавек такога маштабу, ягоная прысутнасць сама па сабе, яна просто як бы змяняе вось гэтую структуру рэчаў. І я думаю, што Лукашенко таксама было б, яму б давялося паводзіць сябе не так, як ён паводзіць цяпер. І магчыма б гэта стала нейкай нагодай. Я не ведаю, я выказваю, канечне, надзею, таму што вельмі хочацца, каб нарэшце спыніліся рэпрэсіі, каб нарэшце выйшлі нашы палітзняволеныя. І мы бачым, што Лукашенко ён не можа, у яго не хапае сіл, не хапае вось гэтага імпульсу, ён ужо не кантралюе гэтую сітуацыю, ён з цяжкасцю выпускае там па нейкіх порцыях палітзняволеных, вот, тому што ён страціў вось гэтую нейкую сваю, да, нават сваю ўладу ён страціў. Таму магчыма вось гэты імпульс з боку папы дапамог бы яму атрымаць у правільным кірунку, ну, больш-менш правільным кірунку вось гэты рух запусціць. Вот. І я б гэтага хацела, таму што цяпер ужо 2025 год перад намі, пройдзе хутка будзе 5 гадоў з падзеяў 20-го года, з нашай рэвалюцыі, якая працягваецца ў нашых сэрцах, так, але якая вось выклікала гэтую хвалю рэпрэсію, ад якой пакутуюць людзі, беларусы нашы, і хочацца ўсё ж такі, каб вось гэты жах ён перапыніўся. Я хочу закликать усіх наших слухачоў і гледачоў, па-першае, подписываться на телеграм-каналы «Христианская визия не войне» і Наталья з 2 Л. Гэта ось 2 телеграм-канала, дзе ўсё тое, пра што мы гаворым, і нашмат больш, яно, безумоўна, ёсць там, і вы будете ў курсе ўсіх таких вось падзеяў, звязаныя з рэлігіяй, з вернікамі, з рэпрэсіямі і ўсё астатняе, что отбывается. Тому, коли ласка, подписывайтесь. Ну и, безумовно, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио. Слушайте, коли мы уже тут заговорили про палітвязняў, я б хацеў таксама некалькі тэмаў працягнуць. Па-першае, я хацеў бы заклікаць наших слухачоў і гледачоў, калі у вас ёсць такая магчымасць, то далучыцца да збору, які ладзіць Беларуская рада культуры, для такі калядны збор для дзяцей палітвязняў, дзеячоў культуры. Я папрашу, каб далі спасылачку. Я не буду доўга расказваць, можна зайсці, каму цікава, паглядзець, пачытаць і пра тых дзеячоў, і пра іх дзяцей, і пра той зборы, калядны збор, які ладзіць Беларуская рада культура. Я Наталья, я нагадаю усім, што Наталья у нас экспертка не толькі ў галіне рэлігіі, але і палітыкі, і праваабароны. Таму вы нарваліся на пытанне з палітычным падтэкстам, вот зараз сваім адказам. Зараз шмат спрэчак, дыскусій ідзе на тэму таго, што, можа быць, дэмакратычным сілам варта было б змяніць сваю стратэгію і дзеля таго, каб палітвязні выйшлі на волю. Варта крычаць не пра тое, што трэба ціснуць рэжым, трэба валіць рэжым і гэтак далей, а закідаваць замежным партнёрам тэму, што давайте паспрабуйце, можа быць, тэму перамоваў. Можа быць, праз перамовы, можа быць, праз нейкія, я не ведаю, там якія-небудзь дамоўленасці можна дамагчыся вызвалення палітвязняў. З гэтай нагоды, можа быць, сапраўды варта было б дэмакратычным сілам звярнуць, ну, прынамсі, тому крылу, які вось кажа пра неабходнасць змены стратэгіі дзеля вызвалення палітвязняў, звярнуць сваю увагу на Ватыкан, паспрабаваць таго ж самага папу схіліць
на тое, каб ён даў станоўчы адказ, напрыклад, на зварот Лукашэнкі, ці, скажем, там паставіў сустрэчную умову, я прыеду ў Беларусь, калі будзе зроблена тое, тое, тое. Вот уключыць у гэтую змененую стратэгію фактар Ватыкана. Ведаеце, калі я вам скажу праўду цяпер, то гэтыя дамоўленасці могуць сарвацца, таму давайте зменім тэму. Таму што насамрэч, ну, як бы Ватыкан прысутнічае у парадку дня дэмакратычных сіл. Вось, больш я, на жаль, не хачу на гэтую тэму гаварыць. І я думаю, што калі мы гаворым пра змену стратэгіі і нейкія дамоўленасці, то давайте мы постараемся ўсё ж таки не замінаць дэмакратычным сілам, да? Вельмі часто кажуць, а вот што там дэмакратычныя сілы зрабілі. Вот. Часам просто гэта такія вельмі, скажем, адчувальныя тэмы, у якіх не заўсёды можна адкрыта гаварыць, прынамсі на сённяшнім этапе, пра тое, што адбываецца, хто удзельнічае, якія умовы ставяцца і гэтак далей. Але ну, працэс такі ідзе, і дэмакратычныя сілы удзельнічаюць у працэсе перамовах з рознымі заходнімі партнёрамі, але, на жаль, просто не ўся інфармацыя можа быць на сённяшні дзень апублічана, і нягледзячы на тое, што ёсць і крытыка, і заклікі такія, ну, трэба ўсё ж таки, ну, калі у нас ёсць давер, на жаль, у нас як бы, вот, ёсць праблема з даверам, так? І калі няма празрыстасці, то з даверам праблема яшчэ толькі пагаршаецца. Вось, і мне здаецца, што калі мы гаворым пра вызвалення палітвязняў, то ўсё ж такі і сродкам масавай інфармацыі трэба таксама даючы нейкія, скажем, навіны, безумоўна, ёсць адказнасць сродкаў масавай інфармацыі для того, каб зрабіць розныя палітычныя працэсы празрыстымі, але вот як знайсці гэты баланс паміж празрыстасцю і, скажем, дыпламатычнымі таямніцамі, гэта вельмі такое далікатнае пытанне, і, на жаль, таму мы не можам нават у межах дэмакратычнага руху публічна абмяркоўваць і публічна даваць некаторыя адказы альбо задаваць некаторыя пытанні за менавіта адчувальнасці гэтага пытання палітычных зняволеных. Але так, на мой погляд, папа гэта адна з тых, скажем, інстытуцый альбо там асобаў, якія тут мог бы сыграць пэўную ролю, і гэта важна улічваць гэты фактар. Вось так, я адразу скажу, я там не рыхтаваў, не там прадумываў, якім мне чынам выцягнуць інфармацыю падспудна з Наталі. Яе просто адказ мяне падштурхнуў да гэтай думкі. Ну і тут, як там у тым анекдоце, ніколі Штірліц не быў так блізка да правала, да? Да, Штірліц ніколі не быў так блізка да правалу, але не, ну ёсць некаторыя рэчы, безумоўна, ну гэты працэс ідзе, і людзі павінны ведаць пра гэты працэс і далучацца да нейкіх дзеянняў на карысць. Але мне здаецца, што сёння таксама важна разумець пра тое, што як бы у нас ёсць больш-менш на сённяшні момант, хаця больш-менш ёсць супольнасць праваабарончая, так? Безумоўна, усе праваабаронцы найбольш паміж сабой абменьваюцца інфармацыяй і абменьваюцца ідэямі пра то, як дзейнічаць, каб не нашкодзіць, таму што праваабарона это не толькі пра тое, каб пра нешта гучна заявіць і выказаць сваю пазіцыю. Гэта таксама вельмі важна, што мы у пэўных выпадках павінны нават схаваць нейкую інфармацыю для того, каб захаваць бяспеку там таго ці іншага чалавека. Менавіта таму у нас ніхто не кажа: ой, зараз будзем вывозіць з Беларусі такога важнага дзеяча, паглядзіце, якія мы малайцы. Так, пакуль місія не выкананая, пра яе як бы лепш не гаварыць. Інакш яна просто сапсуецца. Вось, але
У нас ёсць дэмакратычныя сілы, якія займаюцца гэтым пытаннем, і я думаю, што нам трэба старацца, ну, неяк знаходзіць паміж палітыкамі і праваабаронцамі агульныя такія кропкі сутыкнення і супольна дзейнічаць у тым ліку на заходнім вектары і старацца, вось, каб, ну, не нашкодзіць сваімі там, можа, некімі дзеяннямі такімі валюнтарысцкімі, потому што мне так здаецца, так, ўсё ж такі гэты працэс, ён павінен адбывацца на падставе экспертызы, на падставе вось гэтага ведання сітуацыі. Вось, таму я думаю, што калісьці мы даведаемся, все будзе адкрыта, і все зразумеюць, хто ёсць хто, і хто што зрабіў, і хто што не зрабіў. Ну, ось, на завяршэнне гэтай тэмы просто каментар ад гледача пад нікам Максім з нагоды таго, што вот як вы казалі, што прыедзе папа у Беларусь, калі б прыехаў, то былі б вот такія набажэнствы вялікія, людзі б вот скалыхнуліся. Ён піша: не будзе ніякага набажэнства на стадыёнах ды ў палях, усё будзе стэрыльна. Ну і ў прынцыпе я дзесьці згодны з Максімом. Ну, прыедзе папа, ну, прымуць яго у палацы там рэспублікі, ну, как бы зробяць набажэнства, я не ведаю, там у чырвоным касцёле ці яшчэ дзе-небудзь, дзе вот акружаць вось усё гэта амапам з губазікам, пусцяць 3,5 асабліва давераных прызначаных каталікамі на гэты дзень от чыноўнікаў, і ўсё, ну, как бы падарункамі обменяются. Можа быць і такое, але, ну, вы разумееце, просто сам па сабе прыезд папы ў Беларусь, гэта таксама, это не просто як можа падасца, да? Это залежыць не толькі ад Лукашенко, гэта ўплывае і на стасункі папы з патрыархам Кірылам, напрыклад, з рускай праваслаўнай царквой. Папа не прыедзе ў праваслаўную краіну без таго, каб узгодніць гэты свой прыезд з мясцовай праваслаўнай царквой, але хутчэй за ўсё нават і з рускай праваслаўнай царквой. Не паставіць для того, каб пафоткацца і пабыць марыянеткай в палацы рэспублікі, так, ён не пагодзіцца. Ну, гэта для яго вельмі вялікі кошт для того, каб просто потым сапсаваць стасункі па важных накірунках. Вось. І таксама, калі яму не будзе адпаведна, ну, першы прыезд папы, ну, як бы маштаб, зразумееце, да, як бы прывесці папу просто патанцаваць вальс разам з Лукашенко ў палацы рэспублікі, гэта, ну, не зусім тыя ўяўленні, які ў самого папы ёсць пра сябе і пра тое, што ён мог бы зрабіць для Беларусі. Але насамрэч я пагадзілася нават на такі варыянт, калі папа бы прыехаў, ну, па-першае, гэта пра самого папу нешта сказала б, вот, а па-другое, ну, магчыма, штосьці ўсё ж такі атрымаць, ну, разумееце, папе патрэбны нейкія вынікі, то есть ён павінен таксама нешта атрымаць ад гэтай сустрэчы, вось, атрымаць сама па сабе сустрэча з Лукашенком не такая вялікая каштоўнасць, не такая асалода, каб папа забыў пра ўсё астатняе, вось, таму сама па сабе такая сустрэча, она можа быць, е фармат, вынікі, яны могуць быць у межах нейкага перамоўнага працэса з рэжымам Лукашенко. І я думаю, што ўсё-такі для Ватыкана і для самога папы вельмі важна, ну, ведаць, што чаго яны дасягнулі гэтым. Таму я не думаю, што магчыма проста папу як у якасці дэкарацыі для селфі, да, каб можна было селфіцца з папам прадставіць. Вось. Все ж такі, калі ён уже прыязджае першы раз у гісторыі у краіну, то не сустрэцца з мясцовым касцёлам, не сустрэцца з прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці, там, дыпламатычнага корпусу, не ведаю. Гэта як бы нереалістычна. Давайте да іншых тэмаў. Я читаю телеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне». Что и вам раю рабіць, подписываться, не подписываться, гэта вы рашаеце самі, сыходзячы з меркаванняў бяспекі, небяспечна, читайте без подписки, як і глядзіце наши стрымы на YouTube канале Еврорадио. Але цитую. Первая новина. В Мостах прошла встреча председателя райисполкома Андрея Санько со священнослужителями.
Санько подчеркнул совместное создание благополучной социально-политической обстановки и сказал, об этом свидетельствует ход электоральной кампании. Что? То есть вот святары и сацыяльна-палітычная абстаноўку, якую вот святары там таксама нейкім чынам да благополучия доводят, и ход электоральной кампании, то есть выборы, и святары, причем тут одно до другого. Я читаю наступную новину. Клирик Новополоцкого храма святого архангела Михаила иерей Тихон Антух провел встречу со школьниками на тему «Христианская нравственность и патриотизм имеют четкую связь. Чем выше нравственность, тем выше уровень патриотизма». И у меня вот как-то все отпадая. Что это, Наталья, вы можете мне потлумачить? Ну, со спадаром Антухом, да, цяжка не пагадзіцца, таму што, магчыма, патрыятызм гэта і ёсць быць просто сумленным, добрым чалавекам і працаваць на карысць, агульную карысць і на карысць сваёй бацькаўшчыны. Тут як бы супярэчання ніякага няма, і тое, што людзі хочуць сваім вот такім маральным жыццём прыносіць карысць усяму грамадству, сваёй сям'і, сваёй малой супольнасці, гэта згучыць банальна, і мне здаецца, яно як бы праўда, але ну запаліць кагосьці такімі заклікамі наўрад ці атрымаецца. Людзі ўсё ж такі не дзеля патрыятызму выбіраюць вось гэты свае маральныя каштоўнасці і гэтак далей. Як бы, але что тычыцца общественно благополучной там ситуации общественно-политической, то тут могу сказать, что такие заявы, это вот электоральная кампания, вот фейковая, да, которая у нас идет, у нас же выбор, что там Лукашенко зарегистрировали кандидатом у президента, представляете? Ну, все священники православной церкви перахрестились 3 разы. Нечаканасць якая, бачыце, якая непрадказальная хада у нас электоральная кампания. Божий промысел, вот понимаете, такой вот. Да, и это все як бы такая ідэалагічныя фейки. Да, вот это як бы нібыта нешта такое адбываецца, але па сутнасці просто штосьці такое у паветра выходзяць нейкія такія словы, якія ну, людзі, можа, не заўсёды усведамляюць, што яны значаць. Ну, значыць яны тое, што ўсё праходзіць спакойна, никаких протестов нет, выступлений нет, усё благополучно и общественно-политически. Вот. И як бы, вельмі часто ну, бачаць і ідэалагічныя аддзелы розныя, вось гэтую ролю любых дзяржаўных інстытутаў цяпер, што прафсаюзы, что там галоўны по бяспецы, там проректор в университетах, что церква, что какие заўгодна там секции дзіцячыя по каратэ, чтобы все контролировали народ, чтобы народ никуда не лез, чтобы народ спокойно, тихо, не заўважыў нават правядзення гэтай электоральной кампании, каб яна прайшла без усяких эксцессаў для режима, вот, тому что мы памятаем, что и церква, и любые супольности, и хоры, и, не ведаю, там професійныя союзы, и спартоўцы, и медыкі, и настаўнікі, и студэнты, и пенсионеры, и люди з абмежаванымі магчымасцямі, все таким вышли на вось гэтыя маршы, жанчыны, вот, для того, каб супрацьстаяць прапагандзе, гвалту, беззаконню, якое чынілася ў Беларусі. Вот. І цяпер трэба гэту як бы раку павярнуць назад, да, каб яна фарш правярнуць назад спрабуюць праз мясарубку і засунуць пасту в тюбік і паспрабаваць перайграць. Ведаеце, ёсць такая нават псіхалагічная, Лукашенко робіць сабе терапию этой электоральной кампании, и он спрабуе той же самый сценар, и видите, бывают такие расстановки, да, ты пераигрываешь той самый сценар, но все заканчивается для тебя добра, и гэтым нібыта адмяняецца магічным чынам тое, што адбылося да таго. Вот, ты просто яго як бы змяняеш
змяняеш свой лёс, змяняеш вот сваё становішча ў нейкім такім поле жыцця. Вот гэта тое, што Лукашенко спрабуе цяпер правярнуць, вось, і яму здаецца, што калі зараз все пройдзе ціха і спакойна, то он уже вроде как станет легітимным прэзідэнтам, і все можна забыць пра 2020 год. Ну, але ўсё ж таки, калі мы кажам про вот эту ўсю сітуацыю, ці не падаецца, што вот это працэс, я не ведаю, зрашчвання, умоўна кажучы, дзяржавы і царквы праваслаўнай, яно от ўсё далей і далей, ўсё глыбей і глыбей адбываецца, ці не? Ну, на мой погляд, гэта даволі паверхневае такое зрашчванне, так? Гэта заўсёды было, і заўсёды, ну, як бы жыццё ў Беларусі, і як толькі там пры рэжыме Лукашенко вельмі часта і адукацыя, і медыцына, і сродкі масавай інфармацыі, все як бы вот спрабавала, как любой аўтарытарны рэжым, пад сябе падгрэсці, вот, і прынамсі, каб вось гэтыя наратывы перадаваліся далей, да? Дзеля гэтага нават у нас придумали ідэалогію беларускай государственнасці, памятаеце, такая некалі была, вот у вас ёсць ваша нацыянальная ідэя, а Лукашенко таксама хацеў прыдумаць і таксама збіраў розных людзей і задаваў ім пытанні, так а што для вас нацыянальная ідея, што наша беларуская ідэалогія представляет собой, кроме как любить мяне прэзідэнта, лічыць мяне самым класным беларусам, вот, і слухацца мяне, і баяцца. Такая ідэалогія, она была придумана, і гэта такая як бы гульня, да, разнарядка. Есть такое паняцце у Беларусі як разнарядка. Калі там на малітвы якія-небудзь зганяюць, там на хакейныя матчы, на нейкія канцэрты, на прагляд нейкіх фільмаў. І ну, на самой справе, вот калі гэта все пад ціскам адбываецца, ну, пад ціскам любіць не будзеш. Калі чалавек адчувае ціск, што яму зноў куда-то надо ісці, там зноў ён там замест выходнага вымушаны кудысьці там ісці, вот, і изображать из себе усенародную поддержку, то ну, людей гэта раздражняе, так, яны вот аддадуць Богу в кесару кесарева, вот это вот там выборы сфальсифікуюць, там, ці, і хочешь, каб ад іх просто отстали. Вот я свою вот эту монетку, податок на ідэалагічную, як это назвать, приналежнасць, нібыта такую падтрымку аддаў, все, больше меня не шапайце, не лезьте ў маё жыццё, я больше гэтага не хочу. І фактычна для многіх праваслаўных это таксама ў іх стылі адпіску зрабіць. Это фактычна такія адпіскі і падатак на тое, каб іх не чапалі ў іншых месцах. Это не глыбінна, гэта не адпавядае сапраўдным жаданням людзей. Гэта сапраўды вот трэба, вот сёння нам трэба адгуляць вот в такім тэатры, давайте хуценька адгуляем і ўсё. І далей у нас вольны час, які толькі належыць нам. І там мы можем быць самімі сабой і гэта рабіць. Гэта я не то, што хочу апраўдаць, я не апраўдываю нікога, хто удзельнічае ў гэтых ідэалагічных спектаклях і прапагандуе вось гэтыя наратывы ідэалагічныя. Все ж таки, мне здаецца, што святары, у іх ёсць большая адказнасць за слова, за праўду, за справядлівасць, чым у простага чалавека, таму што для іх вось гэтае слова, яно з'яўляецца іх асноўным рэсурсам, іх цэнтрам іх ідэнтычнасці. Балбатаць усякую лухту і ну, як бы выкарыстоўваць свой род, з якого павінны весці святыя рэчы, якія натхняюць людзей, якія вядуць іх на шляху праўды, на шляху справядлівасці, на тое, каб яны разумелі Божае пакліканне да сябе. Вось гэты род святарскі, святы род, я б так сказала, вось гэтымі ідэалагічнымі наратывамі забруджваць, гэта, ну, як бы, у пэўным сэнсе нават не блюзнерства, гэта вельмі,
я не ведаю, цікаюцца гэтыя людзі на споведзі за тое, што яны робяць. Вось. Але я думаю, што ўсё ж такі ёсць і іншыя святары. Бачыце, не так шмат у нас навін на хрысціянскай візіі пра падобныя падзеі. Мы стараемся іх маніторыць, стараемся запамінаць, хто і як рабіў. На всякі выпадак, ведаеце, так, каб все дакументавалася. Але пра большасць святароў вы там нічога не прачытаеце, таму што яны гэтага не робяць. Правильно, в принципе, я згодны. Трэба дзейнічаць по таким, как говорится, шляху, что мы не злопамятныя, мы все запишем, заанатуем и как бы отпомстим и забудем. Наталья, на завершение нашей размовы, все ж таки, подводячи вынікі гэтага года, что вот вы хотели адзначыць? Як гэты год быў, якім ён быў для хрысціянства, для вернікаў, ну, найперш для беларускіх? У верніка заўсёды ёсць надзея на штосьці. Мне здаецца, вот калі мяне спытаць, якой было самым таким топавая падзея для мяне з мінулого года, і асабіста для мяне гэта было свята святого Варфаламея, як сказаць по-беларуску, Барталамея, у Вільні. Калі праваслаўны прыход беларускі пайшоў у госці усім прыходам у каталіцкі беларускі прыход, і яны разам святкавалі свята якраз апекуна беларускага каталіцкага прыхода, і усе разам размаўлялі, там спявалі і гэтак далей. Мне здаецца, што гэта вельмі моцны вобраз таго, якой будзе царква у нашай новай Беларусі. Калі людзі будуць не для таго, каб іх ідэалагічна кудысьці там накіравалі для галачкі, да? А калі людзі па сваёй ініцыятыве хочуць адкрывацца для іншых, вот каталікі для праваслаўных, праваслаўных для каталікоў, не забываючы пра пратэстантаў, пра грэка-каталікоў, што мы можам, што ў нас ёсць вось гэты патэнцыял для того, каб быць адным таким новым адкрытым грамадствам. І здаецца, ну, можам, не шмат хто заўважыў гэтую падзею, але вось такія цуды, і гэта цуд сустрэчы, цуд стасункаў паміж беларусамі розных канфесій, розных поглядаў, але ў такім супольным разуменні таго, што мы хочам быць адкрытымі, мы хочам сябраваць, вось гэта сяброўства. Дарэчы, украінцы заўсёды кажуць, што вот ёсць такое беларускае слово, якога ва ўкраінскай мове няма, слова сябар. Вот гэтае сяброўства, якое наше такое асаблівае, наш бренд беларускі, я думаю, што нам яго трэба культываваць, падтрымліваць, яно ўжо ў нас у сэрцах ёсць, і я думаю, што на гэтым будзе і пабудавана і наша салідарнасць, і наша перамога, якой, я спадзяюся, у 2025 годзе мы дасягнем, і гэта будзе перамога не з гвалту такога, не таго, што мы кагосьці хочам заціснуць, альбо это будзе вызваленне, гэта будзе вызваленне ад тыраніі, калі кожны чалавек зможа быць сабой, і кожны чалавек можа рабіць той унёсак у грамадства, які тымі талентамі, якімі кожнаму даў Бог. Ці гэта праваслаўны, ці гэта каталік, ці гэта атэіст, ці паганец, ва ўсіх ёсць таленты і вось гэтая унутраная прага да жыцця, да супольнасці і да добра. Дзякуй вялікі. Вось на такой урачыстай, узнёслай ноце мы і завяршаем з Натальяй Васілевіч нашу сённяшнюю размову. Ну і ў прынцыпе як бы эфіры у гэтым 24-м адыходзячым годзе, але сустрэнемся абавязкова у годзе 25-м, каб працягнуць нашу сумесную супрацу, нашу супрацу на регулярной такой вось... Наше сяброўство. И наше сяброўство. А каб вот выказаць сваё сяброўство и свою солидарность, я яшчэ раз звяртаюся ўсіх з заклікам падтрымаць калядны збор для шматдзетных сем'яў беларускіх творцаў, які ладзіць Беларуская рада культура. Спасылачка ёсць у нас у каментатарскай. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на
на телеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне», Наталья з 2 Л, і YouTube-канал Еўрарады. Ставьте свае падабайкі і расшэрвайце. Да сустрэчы, Наталья, у наступным годзе, а віншавалку ад цябе мы яшчэ усе разам паслухаем. Да сустрэчы. Дякую, до сустрэчы.